Ну а мы рухаемся далей пасля такога кранальнага, душэўнага блюзу. Мы перейдем до больш сонечнай музыкі, да больш весёлай і пазітыўнай. Зараз на сцэне выступіць гурт «Тёплыя вещи», які грае рэгі ўжо з 2007 года прыкладна. Гэта гурт, які добра зарэкамендаваў сябе на беларускай сцэне, выдатна вядомы ўсім гомельскім аматарам музыкі і творчасці. Перад тым, як яны канчаткова падключацца, увойдуць у рытм, я хацеў бы прыгадаць некалькі баек, якія распавёў Георгій Трофімович, бо ён за свой творчы час, за сваю творчую кар'еру розныя сітуацыі назіраў. Ён, напрыклад, прыгадаў, як у 90-х, гэта быў такі шалёны трохі час, нярэдкай з'явай было тое, што падчас канцэрту наўпрост маглі зайсці некалькі браткоў, якія не хавалі тое, што ў іх з сабой нават ёсць зброя, і маглі наўпрост пакамандаваць гуртам, якія выступаюць на сцэне, сыграць штосьці з рэпертуара, які ім больш даспадобы. І вось спадар Георгій Трофімович прыгадваў, што яму самастойна даводзілася некалькі такіх сітуацый разруліваць і супакойваць аматараў творчасці, выводзячы іх з залы абяцаннямі, што, канешне ж, іх песні будуць выкананыя. І як мы бачым, ён дагэтуль жывы і працягвае сваю творчасць. Таксама ён прыгадвае тое, што на сцэне часам здараліся незвычайныя выхадкі. Так, напрыклад, у 93-м годзе, калі набіраў моц рух супраць спіду, быў распачаты фестываль «Спідабойка», і гомельскі гурт «Монастыкон» выехаў на сцэну на матацыкле. Але, як мы ўсе ведаем, сам гаспадар Шныркевіч прыхільнік здаровага ладу жыцця, яго часцей можна ўбачыць на веласіпедзе, і ён таксама заўважаў, што ён адзін раз менавіта так і з'явіўся на сцэне. Ну а я ўсё ж такі нарэшце перадаю слова нашым гасцям з сонца. Тёплыя вещи. Добрый вечер. Перед вами группа «Теплые вещи». Мы собрались, чтобы подарить вам теплые вибрации добра, солнца и радости, а также поздравить Георгия Трофимовича с 40-летием его творческой деятельности и пожелать ему еще столько же дарить людям прекрасный звук и замечательное настроение. Итак, это группа «Теплые вещи», «Птицы».